А зараз павінен быў гук з'явіцца. Я ўсё яшчэ не прызвычаюся, як гэта працуе на PlayStation. Так, усё яшчэ няма. Да, добра, з'явіўся. Вітаю, Рэгана. Пакуль разбіраюся з гукам. Так, павінна быць усё ў парадку. Усё на месцы. Цудоўна. Гукі, цудоўна. Вітаю, Сэнвел. Я яшчэ жадаю одну рэч праверыць, бо оверлей у нас усё яшчэ Cult of the Lamb. Я жадаю яго выключыць. Так. А это ты закидывал яе галасаванне? Вы бачылі, я забыўся, хто гэта зрабіў. Я просто памятаў, што Plucky Squire я паглядзеў і даволі цікава выглядае. І яна ў мяне ёсць у падпісцы ў PlayStation. І магчымасці яе пагуляць на камп'ютары, яе складаней мне зараз пагуляць на камп'ютары, чым на PlayStation. Там увогуле ідэальна было як варыянт. Так, я зараз яшчэ пакуль займаюся нашым пашырэннем. А чым мы ўвогуле займаемся, як гэта ўвогуле выглядае? Справа ў тым, што зараз у мяне няма камп'ютара, таму няма зараз ніякага галасавання. І я абіраю на кожны дзень, я проста абіраю выпадкова гульню, якая трапіць. І бяру яе на стрым. Так, дзе ўвогуле гэтыя пашырэнні? Нешта. Вось яны. Вось яны пашырэнні. Мае пашырэнні. Я магу просто адключыць. Давайте я яго... Вось, гэта кнопка, якая выглядае як сметніца, насамрэч дэактывуе, а не выдаляе пашырэнне. Дзякуй, вялікі Twitch. Я ўвесь гэты час думаў, што я не магу іх прыбраць. Так. Добра, зараз ужо павінна быць добра. Ёсць. Пашырэнне перашкаджаць не будзе. Аб чым гульня, не ведаю. Выглядае даволі кайфова. З малюнка ўвогуле і такога невялічкага трэйлера становіцца зразумела, што падзеі адбываюцца дзесьці ў пакоі нейкага чалавека, а мы гуляем за персанажа, які будзе... Скажем так, гульня будзе міксам розных гульняў. Па геймплею так вызначыў, што яна будзе змяняцца даволі. І мы будзем падарожнічаць не толькі па кнізе з гісторыяй пра гэтага Сквайра, а яшчэ па самому сталу гэтага чалавека. Я не ўпэўнены, там падлетак можа нейкі, гэта яго стол, альбо можа кагосьці менш. Так, гэта быў час, калі пачаць падарожжа. Так, а ёсць у нас? Я думаю, што... Не, гэта я ждаў. Я думаю, можа сабе трошкі дапамагчы, і надпісы, калі яны будуць маленькімі, можа будзе мець сэнс падвялічыць, бо я даволі далёка сяджу. Ну, добра. На жаль, пераклада на яе няма, мне падаецца, у яе толькі ангельская версія ёсць, таму будзем гуляць на ангельскай. Паглядзім, ці будзе шмат надпісаў, бо я не ўпэўнены. Новае захаванне. Рэжым адвенчуры і гісторыя. Адвенчура, я жадаю пазмагацца таксама. Мы ў пакоі Сэма, ўсё ж такі гэта не падлетак, а дзіцё. Мне нават не будзе моманта, калі я змагу гэта пасядзець перакласці. Mojo was ruled by the gentle queen Chroma. He defended the land from the nefarious sorcerer Humgrummon, which everyone very much appreciated. Good lad! Well done! Cracking! George was also a writer and would transcribe his many adventures in book form. These tales were avidly read by all the people of the land, who found them quite gripping. George awoke one fine morning
and pluckily leapt from his bed. From afar, he could hear some rather exciting music. He got dressed and went to investigate. Chapter 1. Some serious beeswax. Так. Зараз адразу мне некалькі рэчаў. Тое, што ён сказаў, гэта назва главы, вельмі важная па тыпу каламбур на тэму таго, што бізнес і як гэта соты, вось гэта з чаго соты зроблена, вось гэтая штука, вельмі сур'ёзна beeswax. Вельмі па тыпу адначасовыя і справы вельмі важныя, і вось соты гэтыя. Плюс яшчэ зараз адбылося яшчэ адна рэч. Ён амаль бард. Так, ён невялічкі паш, які ў гэтым каралеўстве займаецца тым, што ратуе гэтае каралеўства. Воск, вось, дзякую вялікі. Тут якая яшчэ справа? Так, з-за таго, што я гуляю на PlayStation, ёсць яшчэ, хто не знаём, на PlayStation у геймпадах ёсць хэптик па тыпу вібрацыя такая вельмі чулівая і асцярожная. Дык вось пад рытм музыкі ў мяне зараз адчуваецца, я адчуваю ў руках гэтую музыку, вельмі цікавае адчуванне. І я нават чую напрамак, адкуль яна ідзе. Тут нейкі, я так разумею, у нас чараўнік ёсць музычны. This was the house of the good wizard Moonbeard, Jod's close friend and mentor. Jot, my lad. Вось гэта чараўнік, а? I'm on a roll here, traveling to new musical realms. Since you're here, lad, I have a small favor to ask. Wax. I need more wax, lad. To press more records, you know. Ім патрэбны воск, каб зрабіць больш вініла. Ён гаворыць, каб мы пайшлі да... Забралі ў адной пчолкі гэты самае, гэты воск. І пацучок пойдзе з намі. Накіроўваемся ў лес, далей на гару, бо і гэты пацучок будзе збіраць для нас воск, а мы будзем разбірацца з гоблінамі. Што тут напісана? Добра. Пчолка не ведае? Не, мы разбяремся па дарозе. Я думаю, пакуль не ведае. Лямпачкі нейкія. Збіраю, не зусім пэўнен навошта. Вы паглядзіце. Цікава, а навошта лямпачкі? Добра, перакаты её. Гэта гобліны мясцовыя. Там праход ёсць нейкі, паглядзіце, нас накіроўваюць па тыпу далей, але ёсць пераход уверх. Добра. Брама нейкая зачыненая. Ага, брама адчынілася для адважнага. Гуня называецца адважны паш. Паш альбо сквайр, у залежнасці ад таго, каму як падабаецца. Буду збіраць лямпачкі проста таму, што магу. Гэта гара, куды мне патрэбна было? Але ж я збіраўся не туды, наадварот. Я думаю, гэта схаванае месца. Не-не-не, а можна назад? Я новую тэрыторыю знайшоў. І вось глядзіце, гульня пераўтварылася з такога стылю, як у Зельды, раптоўна пераўтварылася ў платформер. Так, давайте назад. Я не могу назад. Цудоўна. Блин, мне цікаво було, що там далі. Now this looked really quite precarious.
прыгожа зробленая гуня, вельмі файна. Яна ж не зусім нядаўняя адносна. Мне прыецца на 23-го года, альбо можа 22-го. Гэтага года? Добра. Я бачыў трошкі у відзіку спіс гэтых самых The Game Awards, і нешта даволі сумненька у ім. Не вельмі натхняльнае. Я, можа, не ўвесь спіс бачыў, мне цікава, што там за ўвесь спіс я яшчэ не глядзеў. Опа. Ты хто такі? Знову абраць Baldur's Gate 3 неблагая ідэя, таму што гульня такая, яна ж у канцы 10 папярэдняга года выйшла, і якраз як мінімум не ўсе людзі прайшлі яе у папярэднім годзе, у гэтым годзе да прайшлі. Будзе гульня года. У нас бойка з босом зараз будзе? The honey badger seemed rather annoyed. Joff prepared for a dust-up. Ой, паглядзіце. О, дык гэта зараз будзе... Гэта зараз спасылачка на старую гульню пра бокс. 100%, ну, па тыпу, гэта яна, з Майком Тайсонам яшчэ. Ау, добра. Ага, удары у меня есть. Оп. Ау, не поспел. Ну, я ж поспевал. Ну, гульня, якого... А, я могу утрымліваць, вось чаму праблема была. Усё, я зараз зразумеў, што моя памылка. Мне патрэбна утрымліваць гэта. Гэта медаед пачаткі сабе з мёду зрабіў, вы паглядзіце. Медаед барцуха. Ну, вы паглядзіце, зараз накідаем яму і ўсё. Калі вы ходзіце па лесу, будьце асцярожны, медаеды небяспечныя. Ну, кайфы, якая гульня, а? Эй, ты чаму яшчэ не ўпаў? А ну? Давай, давай. Вось табе. The beast was bested. Yeah! The plucky squire triumphant. А ты можешь мне, когда воску дать? Пчелка.
даў пацучку, а нам нічога. Пашлі да нашага чараўніка. Што гэта? Опа. Золотны чарадзей нешта там робіць. Ого, ого. Я не побачыў, куды ён дакладна засунуў яго, але... Упс. Ну, упалі. Down they fell. Ловіце пацука. It was time to confer with Moonbeard. Зноў злы чараўнік нешта нарабіў у каралеўстве. Гульня, ну, яна ж, у прынцыпе, такая з прабіваннем з лёгкую чацвёртай сцяны па тыпу. Гэты чараўнік зараз здзівіўся, што звычайная гісторыя ідзе не па такому шляху. То бок, ну, у кнізе ёсць свая гісторыя, якая распавядаецца, а зараз нешта пайшло не так, як звычайная гэта гісторыя распавядаецца. Але чараўнік такі, блін, забей. Давай будзем разбірацца. It was Violet. Violet was a trainee witch with a love of art. And Jot's childhood friend. Ну, нам зараз распавядаюць, хто гэта. Гэта Вайлет, сяброўка Джота, галоўнага героя, адважнага сквайра. Наш круты диджей-чараўнік такі: я разбяруся, ты пакуль ідзі, выратуй сусвет ад гэтага чараўніка, а я разбяруся з гэтай яго дзіўнай зялёнай магіяй, якую ён выкарыстаў, і з'ем яшчэ пончык. Вітанкі, язбаласка. Вітанкі. У нас зараз раптоўна гульня ў партыўную РПГ пераўтварыцца, так? Цікава, колькі стыляў увогуле, ну, у самой гульне знаходзіцца. Мне падабаецца, калі такі набор, ну, там больш, што гульня не спрабуе быць там нечым такім адкрыццём нейкім такім, разумееце, пра што я? І яна вось залёгку пакрыху скоча з адной тэмы на іншую. Такая вельмі гульня для расслаблення. Пацучок, ён жа з чараўніком пайшоў. Опа, гэта што? Нейкі скрутак. Угу. Добра. А вось гэта што? Тут слоў не хапае. У нас паўсюль заўсёды хапала слоў, але зараз у гэтым перад гэтым мы ўжо бачылі браму па тыпу брама адчынілася перад Джотам. Але зараз толькі не хапае брамы слова і перад кім... не, адчынілася. Swan open. Па тыпу там слова было адчынілася. Вось. Во, нам патрэбна падабраць слова. Поставить на место. Добра. Треба знайсці другое слово.
нашей истории не хапае слов. Гоблины, верните слово. А вось там. Угу. А ты хто такі? Крама нейкая? Угу. Это реально персонаж Крама. Ага. А что, для чего им потребно? Подбирать предметы с дистанции. Добро. Давайте попробуем. Я не вельмі зразумеў, што я павінен націскаць. Зараз трэніроўка будзе. Ага, я зараз могу кидать свой меч и подбирать предметы таким чином. Цікаво. А чому квадрат? А, по типу, зараз тільки зрозумів, не Square, а Square, по типу, так? За это. Ну все, можно вести. Я жадаў забраць у яго яшчэ быць гэты скрутачак з артом нейкім. А, это вороги? А ё-моё. Не одразу зрозумел. Ау. Нечто накидали мне. А ты что там робишь? Вырытывали когось-то? Так, наверное, ты пацушка пропустил. А я повинен их разрубить, альбо что? Что я за ними повинен робить? О, поглядите! Кидаем меч, и он утыкается на вот с гуком таким. Кайфы, а? Мелкие какие детальки, люблю такое. Ну, може він друїд, насамрэч, ми не на таго нападаем. Я не вельмі разумею, вось гэтыя сардушкі, што, мне ўсё ў парадку са здароўем, таму я не магу іх падабраць. Ну добра, нам да вежы трэба ісці. У нас распавядаецца гісторыя на страніцах кніжкі, якая знаходзіцца ў пакоі Сэма дзесьці, ну, па тыпу, нейкага хлопчыка. Альбо ў яе, я не ўпэўнены. Сэм таксама можа быць і жаночым імем. І ў гэтай гісторыі, якая тут у гэтай кнізе ляжыць, нешта пайшло не так, бо штосьці неяк яна адрозніваецца, чым раней гэтая гісторыя ў гэтай кнізе была. Злобны чараўнік выкарыстаў нейкую зялёную магію. Вось яна зноў. Chapter 2, Tome Tower. Our heroes hung on to the cliff's edge by their fingernails, when suddenly they were grabbed and hoisted up. Нас Ктулху врятував. By whom? Добре, не Ктулху.
Эльф. Так. Thrash was a mountain troll, Ага, гэта тролль. and Jot and Violet's childhood friend. Так само их сябр. The trio had not been together for quite a while, and so were very happy to be reunited. Я так разумею, я не упэўнены, гэта ўсе іх сябры, альбо зараз мы цэлую каманду набярем, там чалавек 20. Угу. Можна нас правесці да вежы. А чаму? А. Добра. Каменчики мне будут перешкоджать, так? Добро, поскакали за каменчиками. Я там за нешта зачапіўся нават. Паглядзіце, знайшоў кропку. Ну, бяспечна, добра. Чым зачапіўся сваім мячом. Адважным. І зараз ідзем да самой вежы. Далей будзем гэта збіраць, бо ў нас магчымасці за гэта адчыняюцца, як атрымалася. Опа, паглядзіце, каменчыкі вывальваюцца з кнігі. Для іх, як яны пракаментавалі героя, што для іх яны проста знікаюць у паветры. Ну, бо тыпу, яны не бачаць, у якое месца знікаюць гэтыя камяні. Але яны трапляюць у трэцяе вымярэнне. Оп, бачыце? А ты кто такі? Бык. Угу. Разлаваны. Курва коровка, так. Оп. Забрали яшчэ арт. А што вот? А чаму я могу біць гэта пад школой? Яны мне ворагі? Раз могу біць, то хутчэй ворагі, так? Звычайная логіка гульні. Ключа не хапае. Маленькая версія нашага сябра-чараўніка.
міні-барада дапамагае нам. Гэта па тыпу сябр міні-версія чараўніка, ён тусіць звычайна з чараўніком. Можа дапамагчы і падказаць, калі мы не заблукалі трошкі. Добра. Карыстацца мы гэтым не будзем. Я так разумею, гэтых бычкоў патрэбна кудысьці завесці. Оп. Ніхто не збіраецца сюды з вас? Ну, в чым праблема? Ау. Ну, отойдите. Ну, я ожидаю их, как бычки ударились об эту штуку. Я сам себе задачу придумал. Ну ладно, давайте заберем просто ключ. Ну, глядите, я же не могу выйти с ключом отсюда. И перескочить не могу. Мне обовязково потрібно нечто зробити. А, я могу его кинуть. И он не выкидывается. И в эту не кидается. Гульня, что ты робишь? Оп, здоровье. Я, конечно, не избираются убивать. И выбраться я уже не могу. Добре, давайте переможем бычков. Я не ведаю. Что я повинен зробить? Гульня. Оп. Одного бычка перемогли. Закидаем его просто. Оп, минус яшчэ бычок. Вось і ўсё, не патрэбна было нікуды іх біць, просто перамагчы. Перамога над бычкамі і ўсё цудоўна. Давайте яшчэ лямпачкі падбярем. Добра. Давайте его запихнем вот сюда. Покуль не пойдем одразу, я справа ждаю поглядеть, что у нас там есть. О, патушок у капелюшку з'явився знов. Пригоджая гульня, гэта вельмі... Ну, куды ты? Пацушок, я пасябраваць ждаў. Файная гульня, вельмі файная. Каточек, паглядзіце, можна пагладзіць каточка. Імя Топсі. Угу. Яму патрэбна дапамога з яго жыватом, ён пусты. Ён пакінуў свае бісквіты дзесьці. І мясцовасць неяк змянілася. Угу. Ён падказку зрабіў. З гэтай мясцовасцю нешта не так. І магчыма, гэта і змяніла... Ну, па-тыпу, нешта змянілася ў слове, у надпісу на гэтай самай, на старонцы. І таму з'явіліся змены ўвогуле ў мясцовасці гэтай ўсёй. Я зараз не ведаю нават, што я сказаў. Спадзяюся, гэта мае сэнс. Карацей, змянілася слова на старонцы, і гэта змяніла ўсю старонку. Так.
Я ўзяў. Ежу ж узяў, правильно? Добра. Чараўнічок. У тебя ёсць подсказка? Я по типу павінен перавесці яе. І каб яе перавесці, я павінен змяніць мясцовасць, падмяніць слова. Оп. Оп. Замянілі? Не? Я могу доставать слово з гэтага сказу? Я могу выбивать их литерально. Добро. Забираем лес, ставим руины. И сторонка змяняется. Цудоўна. У гэтым і сэнс гэтай зялёнай магіі. Яна змяніла сэнс усіх сторонок. Такім чынам іх гісторыя і ў выніку і стала не той, якой яна была. Так, туды яе не падняць. Тады нам, атрымліваецца, патрэбна прывесці гэтыя бісквіцікі у месца, якое апынецца за мяжой. Мне падаецца, там вода рака нейкая была. Так. Руін забіраем, лес ставім. Угу. Пераблытаў, мне падаецца, я, так? Так, патрэбна было зверху пераставіць, хутчэй за ўсё. А я магу слова нейкае яшчэ выбіць, не? Іншае? Не магу, толькі руіны. Вось туды я могу поставить. Усё, я зразумеў. Зараз запхнем усё гэтае месца. Сябры штосьці рабіць будуць? Не, яны будуць прыгожымі просто ў гэты момант, пакуль я ўсё раблю. Это ж мы адважны Паша, а не яны. Правильно? Мне падабаецца яшчэ гэты вось эфект, там, дзе старонкі перамяжаюцца вокладка. Бачыце, злёгку так. У асабістасці з гэтым кантэйнерам больш за ўсё заўважна, як мы пераходзім з адной старонкі на другую. Оп. Патучок. Задоволений кот. Я так разумею, што далей усе пазлы будуць наконт гэтага круціцца. Наконт змены старонак туды і сюды. О, я туды ў поле магу? Не магу. Добра. Гэта да вежы прывядзе мяне, і вось ёсць крама. Угу. Яшчэ адзін бэджык, атакі розныя. Павелічэнне пашкоджанняў. А ё-маё, гульня. Ты тут сапраўдную РПГ спрабуеш? Так, новые атаки, на жаль, на іх у мяне не хапае. Там шмат каштуюць. Our trio stopped in their tracks. There, on the horizon, loomed Chome Tower. Угу. Тут таксама гэтая цемра ёсць. Пачакайце-ка, там... Гэта ў кнізе альбо ў рэальнасці прапаўзло?
Дагэтуль, калі цемра наступіла, гэтая цемра наступіла толькі у кнізе. Зараз жа я бачу кнігу, ну, па тыпу кнігу цемры таксама. Пацучок. Бачыце, края кнігі таксама у цемры. То бок ноч наступіла сапраўдная. Ага. Монстры з'яўляюцца. Бачыце, да мяне кот прыйшоў, а не магу нічога рабіць. Зараз мне выключана на некаторы момант. Дайце мне трошки паузу. Каток пачуў, што нейкі кот есть бісквіты і вырашыў, што гэта добрая ідэя, каб яшчэ паспытаць іх. І ў нас. Добра, я ўсё, я тут. Яшчэ больш монстраў. Выбіць слова з надпісу нельга? Мне ў гэту галаву не прыйшло, але не атрымліваецца. А папярэднім выпадку з лесам там можна было, само слово было падсвечана трошки зялёненькім, і яго можна было ударыць тады. Зараз жа няма такой магчымасці. Я можа тут заскочыць, дзесьці магу, не? Не магу. Перемогли усіх монстрів і нам адчинили проход далей. Мы десь на мяжы самой вежы гэтай. А так кто такая? Так, злы чараўнік знішчыў мост, і я вось бачу, мне падаецца праход, які можа правесці нас на іншы бок. Праз пячару будзем праходзіць. Добра. Чарвячок нейкі нам падказвае, што рабіць. Кніжны чарвячок. Ого. Ну, паглядзіце, якая прыгажосць. На фоне бачна саму кнігу, мы ж у кнігах, так? Як бачна, як прыгожненька гэта выглядае по тыпу просто на старонцы кнігі чорненькай. Наша цемра тут. Оу. Што я тут знайшоў, а?
Нагадываю, гульня любіць пераключацца, а типу яна можа быць у адным стылю, а потым раптоўна ў іншым. Мы зараз рэзка ў платформер перайшлі. Цікаво, бачите, там чорне место, так? І там дакладна ворог ходзіць. Можа, недзе будзе хоррор. Я не думаю, што яна сюжэтна будзе моцна змяняецца, а вось геймплейна дакладна будзе. Я дакладна ўпэўнены, што туды можна заскокнуць, так? Толькі не ўпэўнены як. І гэты вораг неяк заходзіць сюды. Можа, вось тут. Угу. Угу. Яшчэ вышэй. Это тое, куды мне патрэбна, і мне просто цікава, што там унізе. Так само. Ну давайте ўжо, мне падаецца... Ну так, мне падаецца, правільны варыянт прайшоў. Выбраліся на іншы бок. Мы каля вежы. Там нічога не бачна нешта. Калі мы наберем 100 гэтых лямпачак, то мы зможам сабе адчыніць новы удар. На жаль, 100 лямпачак я нешта не бачу, мне трохи не хапае. Ну так, будзе не хапаць. А, не, там 100, я думаў, што 100. Не, нам больш патрэбна. Тады паляпшаем, што можам. І арт абавязкова забіраем. Ого! Вежа, да якой мы ідзем, называецца том, ну, вежа тамоў, па тыпу кніжных тамоў, я так разумею. Я так разумею, што злосны чараўнік увогуле, што ён зрабіў, ён скраў сюжэт з гэтай кнігі і змяніў яго так, як яму патрэбна. Ого, яшчэ больш. Тут слова можна выбіць. Слово мы одно выбілі, забіраем яго. Мне абавязкова трэба знайсці замену яму. Так, тут ключик. Халера, начинили нас. Так, ключ ёсць, але ключ не дапамагае насамрэч. Нам яго патрэбна наверх занесці там увогуле. Давайте заберем яго. Так. Нам тады патрэбна слова. А, ну вось, у нас... Не, нам не наверх ўсё ж таки патрэбна.
Можем этим ключом можете эту частку отчинить. И зараз я заменю слово раскиданные, и у меня есть слово по типу стоять у стопках. Я заберу его и заменю, ось раскидаю это усе книги. Оп. И все, мы можем зараз провести. А что мне за этим робить? Там яма знаходится, в чем моя проблема? А коли мы так заменим? Тут же вольное слово заявилось, правильно? О! Мы зараз гэтую всю паперку туды закинем и сможем пройти. Угу. І он атрымае тое, што заслугоўвае. Гэты дурань Джот. Час наближаецца, а справа не могу прачытаць. Даволі крыпова. Нешта задумаў наш злосны чараўнік. Неяк разабрацца з намі, бо ў гэтай кнізе мы яго перамагаем. Па тыпу заўсёды гісторыя ідзе па аднаму шляху, і мы ў канцы гэтай кнігі перамагаем гэтага злоснага чараўніка. Але я так бачу, што чараўнік вырашыў змяніць правіла гульні і замяніць саму кнігу. А ты хто такі? Я так разумею, што гэта не з'яўляецца гэтым чараўніком, за якім мы прыйшлі. Ён сказаў такую фразу, што па тыпу гэта то самае гістарычнае месца, адсюль усё пачынаецца. Яны будуць вельмі дапамагаць, яны будуць стаяць знізу і падтрымліваць мяне. Таму што у нас вялікі зараз гераічны момант павінен быць. Нешта ранавата для канца гульні, так? Jot made his way up the steep steps. Ён знайшоў нейкую кнігу. Яна была схавана ў патаённым пакою. Як то вельмі асабістая кніга. На ёй напісана... Ага, адважны паш. Ну вось, адважны сквайр. Ён знайшоў кнігу, гэтую жа кнігу унутры гэтай кнігі. Ён спрабуе патлумачыць яму, што насамрэч тую гісторыю, якую яны перажываюць, ўсё каралеўства, насамрэч гэта проста гісторыя гэтай кнігі. І гэта копія гэтай яе. Я пачытаў яе, яна вельмі цікавая. Ты і чараўніца, ведьма, дзяўчынка падарожнічалі па зямлі. Сустрэліся з горным тролем і прыйшлі сюды, каб сустрэцца са мною. Насамрэч я прачытаў наперад, да самай гэтай главы. Я ведаю, што адбудзецца далей. Мы змагаемся тут на вежы. І здагадайся, як гэта скончваецца.
And so, the plucky squire once again defeated the wretched wizard І ми перамагаем гэтага чараўніка. Гэта наступны старонца, але нам зараз адгарнулі назад. Ты перамагаеш, як заўсёды гэта робіш. Ты ведаеш, што гэта кніга адна з серыі? І ў кожнай з гэтых кніг ты перамагаеш. У кожнай... У кожнай долбаны раз. Таму што ты адважны сквайр, герой гэтай гісторыі. Хлопча, які не можа памыліцца. Заўсёды пераможны. Нават маленькія гісторыі, якія ты пішаш, іх любяць. Гэта злуе мяне. Гэта надакучвае як маскіт. Ну, як маскіт. У маім кардігане. Так, гэта адэкватная метафора. Я злодзей. Бесталанны чараўнік, які ніколі не можа даць рады. Мой лёс, каб мяне перамагалі заўсёды. І так усё і было да гэтага моманту. Але, магчыма, гэта не павінна быць так. Магчыма, я магу атрымаць сабе трошкі вядомасці. Падаецца, зараз пачнецца сапраўдная гісторыя. Так, зараз усё панясецца. Адважны паж... Што будзе, калі адважнага пажа дастаць з кнігі? Калі нас... Ну, я зразумеў яго ідэю. Пазбавіцца абмежаванняў кнігі. Вы глядзіце. Прыгажосць такая, а? Усё. Памахаў рукой і зачыніў кнігу. Бум-бум. Можа, назад? Эй, хлопча. Колясачка, адчыні кнігу, а? Там жучок, что ли, на шкле? Так, жучок. Ну, кайфы, мне падабаецца. Так. Там вось невялічкі ланчбокс з адважным пажам. Лялькі Сэма. Там мне паказвае, што мне туды патрэбна, але мне цікава глядзець, што навокал. Со стола я могу? Я могу упасть со стола. Оптимистичный доследник. Вось такое досягнение зараз атрымаў за то, что зваліўся со стола. Ну добра, идем куда нам скажуть. Так-то ўжо ноч. Мы тут невядома, што робім. А хто гэта нас можа тут клікаць? У нас реально можа зараз хоррор пачнецца? Ага, хтосьці знаходзіцца ў ланчбоксе. Добра. Это что, жучок, альбо что? Ил. Пошли отсюда. Silent Desk, так. А як ланчбокс зачинить? А, литерально просто подойти. Угу. Опа, паглядзіце, хто. Гэта кніжны чарвячок, і зараз я бачу імя яе. Яе імя Пейдж.
Яна зараз тлумачыць, што магія чараўніка выпхнула нас з кнігі, а яна ўвогуле не з нашай кнігі. Яны кніжныя чэрві проста могуць падарожнічаць паміж кнігамі. Добра, яна нам будзе дапамагаць вярнуцца назад. Гэта ўсё пойдзе з намі. Чаму? Да таму. Дазваляе парталы, якія дазваляюць падарожнічаць паміж сусветамі. Так, морква, пайшлі. Оп! З морквай, вы паглядзіце, атрымалася. Гэта скетч, які намаляваў той, хто жыве ў гэтым пакою. І яму належыць твая кніга. Маленькі хлопчык, яго клічуць Сэм. Ты знайдзеш яго скетчы паўсюль. З таго, што ты можаш скакаць у іх, ты можаш выкарыстоўваць іх, каб перасоўвацца навокал. Давайте, у мяне ёсць... Зараз я кіну яе. А гэта літаральна трус, так? А у мяне ідэальна, у мяне маркоўка ёсць. Я ідэальна вельмі зрабіў. Карацей, можна нікуды не ісці. Трымай. Усё, задаволены. Затрусы паўсюль. Так, гэта галоўны сюжэт любой гульні. Яны ж нават у Silent Hill'ах ёсць. Усе там гавораць рэптылоіды, але насамрэч не заўважаюць, што насамрэч ёсць гэтае самае. Паглядзіце, ён скетч намаляваў літаральна паўсюль па кубіках, вось уверх вядуць яны. Кайфовыя эфекты, паглядзіце. Вось гэта я ўхаджу з гэтага ліста, перахаджу вось тут на лісточак. Вось так падзяляецца даволі дзіўна. І вось тут з кавалкаў гэтых перасоўваюся па кубіках. І на бок кубіка. І далей. Кайфы. Зноў выскочылі з малюнка. Нам патрэбна сюды, але яно высакавата для нас. Нам патрэбна яго альбо апусціць, альбо нешта такое зрабіць. Што цікава, меч у нас забралі. Ну, мы не можам зараз ім карыстацца. Ага, Сэм трымае жукоў, як сваіх жывёлак хатніх. І атрымліваецца, нам-то яны не зусім бяспечна будуць. Так, галоўна не ўпасці зноў.
Зараз будзе босс жук. Во, глядзіце. Стелс пачаўся. Сур'ёзна, тут Metal Gear Squire. Так. А што мне дае рабіць? Халера! Ау! А ён можа мяне бачыць, альбо ён мяне толькі чуе? Оп, забраліся. Паглядзіце, што ў мяне ёсць. Давай. Ну, падай. Ну. Не падае. Ну, давай. Пакуль бяжым. Вось так. Атрымалася. Кідаем. Ну, прыгажусь. Так, гэта зачынена. Калі кнопку гэту наці... Я зразумеў, нам трэба з сабой забраць гэты кубік. Забираем кубик, кладем вот тут. Осторожно, жуки унизе. Як мне его обойсти? Зараз проверим, ці бачыць ён мяне. Ён бачыць. Добра, вочки у іх ёсць. Оп, поспели. Заскочили. Так. Выбираемся тут. Ну, кайфовая гульня, кайфовая. Это скетчи Сэма, я так разумею. За гэтым скетчбукам знаходзіцца нейкі прадмет, які дазволіць мне вярнуцца ў маю кнігу. О, вы паглядзіце. Фігурка Сквайра. Чакайце, што гэта быў за звук такі? Гэта мы. Нешта мне падаецца, не ўсё так проста будзе. Ну, па-тыпу, не атрымаецца у нас так проста вярнуцца ў кнігу і на гэтым канец. Нам як мінімум у кнізе прыйдзецца разабрацца з гэтым. А як мне туды трапіць? Трэба ж разабрацца з чараўніком таксама.
Стелс. Угу. Жуков тут развялося у хлопчика. Так. О, і зараз зауважить. Ні? Таймінги, так. А ё-моё. Уф, поспели. Добре, разлез. Ударить мы нічого не можем. Ну, поспели, там было близко, он нормально нас съел. Оп. Окей. Яна говорила нешта пра прадмет. Я могу маніпуляваць сваёй кнігай. Калі мы каля кнігі, то можам перагортваць старонкі. І такім чынам адчыніць тае ўвогуле. Гэта ж літаральна у нас з'явілася магчымасць падарожнічаць па часе, але толькі ў варыянце Plucky Squire па тыпу кнігі. У нас ёсць такая машына часу. Доктор Квадрат. Яна гаворыць, што яна можа прадбачыць, ну, яны, кніжныя чэрві, могуць бачыць мінулае, бягучае і будучыню. І яна ведае, што Сэм вырасце мастаком, ілюстратарам. І калі гэты чараўнік пераможа, то ён ніколі не стане... Ён сапсуе гісторыю ў кнізе, і такім чынам Сэм ніколі не стане ілюстратарам мастаком. Ну добра, ідзем ратаваць Сэма адначасова і сваю кнігу яшчэ. У нас ёсць гэтыя пальчатачкі. Отчинили. Ну, отчиняйся до конца уже. Это самый початок истории. Не самый початок истории. Я не могу далей. Добро. А я бы хотел сторонки полистать. Погортать. Chapter 3.
Moonbeard. Наш диджей, чаровник. А чараўнік усю гэтую увесь гэты час ведаў, што яны толькі частка кнігі. У яго ёсць нейкая ідэя, як спыніць чараўніка, злоснага чараўніка. Хамп Грампа. Я нам пакажа зараз, як выходзіць і заходзіць у кнігу. Мы так у любой момент можем рабіць. Калі у яго ёсць спецыяльная рацыя, з якой ён можа размаўляць знутры кнігі гэтай. Цікава. Мы маніпулюем зараз кнігай. Звонку. Можем перагарнуць старонку. І дзесьці тут павінна... Ён паспытаў нам прынесці вады яму. Не зусім тое. Можа, у яго хаце ёсць. Вось яго вада. Напойнікі. Ну, кайфы. А вось я магу проста ўзяць і пайсці тут на старонку? Не, я не жадаю, каб я гэта рабіў. Граблі? Давай. Не, я нават выкарыстоўваць не магу ніяк. Бярем старонкі. Гартаем, прыйшлі. Міні-барада вось гэтая. Ну, зноў жа гаворыць пра тое, што яны могуць дапамагчы з пазламі. А я не магу... ну так, зразумела, з гэтай старонкі я нічога не зраблю, правильно? Бярем, перавортваем старонку далей. І... яны зараз сумуюць і не ведаюць, што мы за ім назіраем. Ладно. Давай. Бярем. Перавортваем старонку далей. І... яны зараз сумуюць і не ведаюць, што мы за ім назіраем. Ладно. Давай. Перавортваем старонку далей. І... яны зараз сумуюць і не ведаюць, што мы за ім назіраем.
Наш меч. Так. Ён пахне бэзам, трэба не забываць. І тое, што ў яго маланка трапіла 1000 разоў. Не чакалі, а? У мяне зараз ёсць, карацей, у вас ёсць толькі 2 вымярэння, у мяне зараз 3. Рамансіў дзіўнага эльфа? Ну, калі ён Я б рамансіў чараўніка вось гэтага. Месячная барада. Мунбірд. Новая магія. Конференц-звонок. Месяцовая... ну так, пардон, не месячная, месяцовая, я выбачаюся. Меч только мне мой верните, калі ласка. Бо ён пахне бэзам. Цудоўна. З мячом зараз усё парашаем. And so our heroes set off to Artia City to visit the good Queen Chroma. Chapter 4. A Treacherous Trail. Ми зараз у столицю йдемо. On the way to Artia, our heroes took a shortcut through the aquatic land known as the Sonnet Swamps. Мне вельмі цікава зараз, як гэта будзе выкарыстоўвацца. Толькі сюжэтна, хутчэй за ўсё, гэта магчымасць з перагортваннем старонак. Добра. Вельмі не згодны жук. Трэба шукаць словы тады. Альбо я проста павінен перамагчы іх. Добра. Вы поглядите, кто там задоволенный слимак. Откуда жуки тут? Это наш злобный чаровник, злостный. Ён падгаворвае маленькага гобліна.
У сэнсе, ён зараз гобліна адправіць са старонак? Окей. І што далей? Добра. У нас гоблін на стол выбег. У яго ж нават ручак няма, так? Але гэта сама па сабе праблема. Ён не павінен там быць. Ой. Да не, нешта выліло з яго. Так, ключ там ёсць. Ну, мне так, я разумею, у любом выпадку на стол трэба. У Вайлет зараз экзістэнцыяльны крызіс. Яна зразумела, што яна ўсяго лишь персанаж у нейкай кнізе на стале ў кагосьці. Самае горшае, што яна проста падтрымліваючы персанаж у гісторыі кагосьці яшчэ. Ну, не я пісаў гэтую гісторыю. Так, я не могу просто так узяць гэты ключ і вярнуць. Толькі калі не заскачу з гэтага боку. Але давайте не спяшацца. Давайте паглядзім, куды пабег гэты гоблін. Я магу атакаваць зараз. Амаль што ў Трумана, так. А куды падзеўся гэты гоблін маленькі, а? Ён жа сюды пабег. Я бачыў. А вось і ты. Добра. Тут больш гоблінаў не развялося? Ужо раніца, так, сонейка выйшла. А мы старонкі гартаць можам? Ёсць куды? Так, магу, паглядзіце. Сэнс невялікі, насамрэч. Но я не могу взять и скокнуть, так? Добра, вертаем далей. Адзіны ўваход, які... А наперад? Я вось гэтага не паспрабаваў. Не, наперад я гартаць не магу. Выходим тут, забираем ключ и переносимся назад. А, треба усіх перемогчи, просунути далі. Добре, усіх дик усіх. Ключ у нас есть. Эй, плюется он у меня.
Ну, кайфовая гульня. Блин, не ведаю, она такая расслабленная вельми. Мне падаецца цудоўна па тыпу, ну, і дарослым падыходзіць, і можна спакойна даць каму-небудзь па тыпу падлетку якому. Нормально будзе. Так, ключ. Цікава, калі бы гэты ключ падыходзіў чамусьці на стале. Ну, бо тыпу мы яшчэ двумерных аб'ектаў не выносілі. А не, выносілі, вось зараз гэты ключ, першы прыклад. Плюются яны. Здёбли. Ну. Ау. Кусаюсь меня. Велизарный жук находится на нашем шляху. Нам треба знайти слово, якое його... Ось, є слово «великий». Можемо його відкласти покуль. Пошукаємо інше слово. Є ще слово «повний», але слово «повний» нам нічим не допоможе. Тому що повний жук – це те ж саме літерально. Правильно? Ну, сенс не изменяется. Что полный, что толстый. Треба шукати ще ніяке місце. Ось, наверсія. Маленька рапуха назирає за жуком. Ось де її треба трапити. И слово «маленькие» забрать. Почекайте-ка, я тут могу пройти. А, я могу пройти. Брама была зачинена. Не треба чинить браму. Треба рапуху зробити великой. Ну и вариант. Зараз треба яшчэ знайсці, мне падаецца, яшчэ павінна быць слова. Ага. Можна заскочыць і прайсці, можа? Не вельмі разумею. Ой, слово упало. Ну? Мне падаецца, я слово там прадзяўбаў. Гэта не будзе не мець аніякага сэнсу, але зачынены жук будзе. Нават не падыходзіць, она просто выскочила гэтае слово. А што будзе, калі я возьму слово і выцягну яго на вуліцу? Ну, глядзіце, я слово магу. Плоскае слово з трохмерным персонажам. Мне падабаецца, што яны гэта парадумалі. Так. Ага. Вода по типу уся вытекла, але мы можем принести сюда слово «полное», и туда вода з'явится. Идем. Берем слово «полный». Тогда это место для раки полностью заполнить.
актывовали, адчынілі. Што гэта дае? Хутчэй за ўсё праход, так? Забіраем вось гэтае слова. Кладзем слова... Окей, хто бы там не быў. Ідзем паглядзім. Ты хто такі? Джот зазірнуў у адчыненую браму. Забіраем слово адчынены і адчыняем іншую браму гэтым словам. Добра. І нам зараз патрэбна слова вялікі. І мне падаецца, ён каля самого пачатку застаўся. Ёсць гульня Baba is You. У ёй толькі такія механікі па перастаўленню слоў. Уся гульня поўнасцю пабудавана гэтым. Калі тут, напрыклад, у нас на прыгожым фоне усяго па тыпу 4-5 слоў, то там весь сэнс, каб перастаўляць гэтыя словы і ствараць новы сэнс. Калі што, гэта было ўвогуле не абавязкова. Ну, па тыпу, зрабіць яе вялікай было проста прыкалдэсна, там мы гэта і зрабілі. Так, жукана трэба маленькім зрабіць. Не, рапуху я зрабіў проста таму, што можна было. Я думаю, гэта было не абавязковай часткай пазлу. Ну, па тыпу, зусім не абавязкова. Проста можна было гэта зрабіць. Цікавая справа, што мы тэарэтычна можам вярнуцца на сам пачатак гэтай главы і забраць прадмет адтуль, напрыклад, прынесці сюда. Напрыклад, тыя словы, якія там засталіся на той старонцы, трэба іх запомніць, бо яны могуць быць патрэбныя для пазла далей. Па тыпу адчыненыя, зачыненыя, поўныя, пустыя. Вось гэтае ўсё. Новы тып атакі з'явіўся. Там яшчэ можна арт забраць. У нас новая атака. Вось такая. Праход быў знішчаны. Замяніць слова нельга. Добра. І зроблены. Словаў тут таксама няма. Вось гэта маленечкае слово ёсць. Мы можам забраць яго і замяніць на вялікае. Такім чынам пераскочым праз ваду. Ой. Кайфуй, я ж тут магу змагацца, правильно? А ці захрасне меч, калі я яго кінуў? Оп, захрас. Оп. Ну, кайфы якія. Праз крузету прылетаю. Падабаецца. Ну, так, у меня ёсць магчымасць вяртаць назад па націску. Могу любой момент кинуть. Ну, потом повернуть. Кинул и одразу вернул. Так, добра. Гартаем сторонки. Наперед не можем, можем только назад. Ну, альбо на ту же сторонку, на якой мы были. Так, великая рапуха. Вот она, наша великая рапуха.
забираем. А это слово нам спотребится. Рапуху заберем. Рапуха, пошли. Ты пойдешь со мной. Не могу. Она отмовляется. Ожидает тут быть. Свобода воли, у всех справа. Так. Ой, не той бок. Насколько мы подставляем слово «великий»? Оп. Оп. Выправляю ситуацию. Рыбка. А что мы можем сделать для тебя? Jot cleared his mind. Now he was ready to grab the fish. У нас знову міні-гульня. А, зрозумів. У нас треба ловити момент. Ах ти ж холера. Это буде доставуче. Ова! Зловили. Волна рыбка такая. Так, молодчина. Fish grabbed. The plucky squire gently released the fish into the water. And there it regained its composure. Добре. Рибу кличуть Флоатіо. Угу. Добре. Я не вельмі пам'ятаю, на що ми її виртували. Вернемся далее на наш шлях. Мы так-то в столицу идем. Our heroes ventured on. The sounds of the daytime chorus began to fade, and the light began to dwindle. Там было слово «день по типу заменяется». Давайте забираем ночь. Я переключу на... А, мне потрібно подняться туда наверх, как на... вылезти со сторонки. Эй! Стараюся він. Чмурелі. Эй! Заб'ю зараз. Так. Мост был разбураний. Берем слово и переключаемся на день. Ну? А, вось. Это был квартал. Ночь мы подставляем сюда. По типу ночь сконч... У сенсі. Добре. Ну, день тогда мы забираем на ту сторонку, раз такая справа. Ой, не той бок.
Оп. Сонечны дзень, і нам адчыніліся новыя шляхі. Я вас пакіну літаральна на хвіліначку і вярнусь пасля гэтага. Мы адчынілі зараз, мы пераключыліся з ночы на дзень, бо я забраў у папярэдняй старонкі слова дзень. Зараз наша ідэя, хутчэй за ўсё, вось гэтая штука солід сабраць слова і адрамантаваць такім чынам мост. А я зараз буду. Я спадзяюся, нічога не адбудзецца, я не жадаю на паузу ставіць пакуль. Я пакуль тут рабіў перапынак, мой кот вырашыў, што зноў жа ідэальнае месца, дзе можна сесці, гэта літаральна ў самым цэнтры тэлевізара. Ну, каб вы разумелі, літаральна над вухам сам сквайр знаходзіцца літаральна над вухам кота. Так, нам трэба забраць гэтае слова, але для гэтага патрэбна адчыніць дзверь. Я так разумею, вы сюды. Так, Люцик тут рассеўся. Мне патрэбна хоць штосьці, што пакласці. Хутчэй за ўсё мне нічога не дадуць. Не, вось гэта можна перацягнуць. Я думаў, трэба ісці на стол і са стола нешта падабраць і паставіць у кнігу. Так, слова мне не дадуць скарыстацца. Мне трэба выйсці з кнігі, бо там рапухі. Я таксама думаў, што дайсік спатрэбіцца, але не. Глядзіце, мне трэба зноў пераключыць на ноч усю кнігу, ну, гэтую старонку.
Тады для гэтага мне трэба вярнуцца на тую старонку, дзе я кінуў. Дзе там маё слово ноч? Вось тут павінна быць. Оп. Забрали. Замянили слово, и рабочие пачалі петь. Дзякуючы гэтаму можем узять слово цельны и поставить, адрамантаваўшы нам мост. Рапуха не дае далей прайсці, трэба замяніць слово на дзень зноў. Але. А як я... А як мне прайсці далей? Ну, по типу, я ж не магу трапіць у гэтую частку кнігі. Можа просто... Не разумею. Калі я пераключу на дзень, гэтыя рапухі забягуць... Гэта рапуха перасунецца, куды мне патрэбна, але дзве астатнія заблакуюць праходы. Можа, мне трэба прыдумаць шлях, каб гэтыя рапухі не маглі стаць на месца? Давайте-ка паспрабуем. Дзень. Рапухі бяруць і засыпаюць, але засыпаюць у тых месцах, дзе блакуюць мне праход у правую частку да гэтага мастка. Давайте я возьму гэты блок і просто паспрабую яго вось так вось. Пастаўлю зараз. Уключым ноч. Бачыце, рапуха не можа стаць на месца сваё. Я магу зараз гэтым кубікам скарыстацца. Вось так. Бярем дзень, уключаем, і гэта рапуха не можа пералезці. Можна прыбраць гэты кубік і прайсці. Ну, файна ж атрымалася, правильно? Ідзем далей. Ого! Каб вылезці са старонкі, мне трэба упасць. Нават на гульню года як найлепшая дэбютная інды-гульня, як найлепшая сямейная гульня. Гэта вось Plucky Squire, так? Я думаю, што гэта вельмі файная сямейная гульня, ну, па тыпу, на гульню года можа пацягнуць. Як інды, ну, не ведаю, я не ўпэўнены, што ў гэтым годзе з Інды выйшла. Гэта як сямейная гульня цудоўная, мне падаецца. Ну, я бы лёгка пагадзіўся, што яна можа стаць сямейнай. А што ўвогуле у намінантах ёсць на па тыпу сямейныя гульні гэтага года? Проста звычайна вельмі высокая верагоднасць, што сярод лідараў будуць гульні для Nintendo альбо для, ну, там, для кансолей нешта. Вось, бо тупа з-за таго, што большасць людзей у іх гуляла і знаёма з імі. А як я павінен затрымаць яе? Мне патрэбна слова альбо кубік яшчэ нейкі перасунуць з сабою. Мне нешта трэба на гэтай старонкі прынесці. 100%. Што мне? У мяне, акрамя кубіка, гэтага няма нічога ж, правильно? Давайте я паспрабую просто нешта прынесці з іншай старонкі. Не. У гульні ёсць проста яшчэ падказка на тэму таго, што канкрэтна можа табе дапамагчы. Ну, па тыпу, старонка, на якой ёсць нешта, што табе зараз патрэбна. Яно тады свеціцца трошкі зіхаціць па баках светлым, але зараз зіхацення гэтага няма белага. Добра, я павінен... У Best Family Astro Bot, Прынцэса Піч, Супер Марыо, нейкая яшчэ Зельда і наш квадрат. Добра.
Астробот я не ўпэўнены, бо не гуляў. Мне падаецца, ну, яна даволі неяк, не ведаю, вельмі высокія адзнакі нейкія атрымала, таму ёсць, можа, там рэальна ёсць за што. Прынцэса Піч, я не ўпэўнены. Прынцэса Персік, час шоу. Не ведаю пра яе. Супер Марыо, ну, як звычайна, кожны год, там, в прынцыпе, у гэтай катэгорыі будзе вось тое, што гаварыў. Зельда, як сямейная гульня, дзіўна. А крампажа іншая можна на ПК пагуляць? Мне падаецца, магчыма. Так, дайте момент. Так. Легенда Зельды. Ну, мне падаецца, што Астработа нельга пагуляць на нічым, акрамя кансолі на PlayStation, толькі магчыма. Прынцэса Піч не ведаю. Супер Марыо, хутчэй за ўсё Прынцэса Піч на Nintendo. Супер Марыо зноў жа Nintendo. Легенда Зельды зноў жа Nintendo. І Плакі Сквайр гэта адзінае, што можна пагуляць на кампе, атрымліваецца гэтага спісу. Калі так падумаць. Прынцэса Піч, ну, гэта ж Супер Марыо, якая Прынцэса Піч, хутчэй за ўсё. І атрымліваецца у нас, што, як звычайна, ну, у гэтай катэгорыі вельмі высока верагодна, што там будзе ў лідарах толькі нінтэндаўскі. Ну, гэта нармальна. Часта, таму што цалкам так-то нінтэндаўскія кансолі вельмі добра прадаюцца. Вось. Мяне цікавіць, што я тут павінен зрабіць, бо як толькі я сыйду з гэтай кнопкі, праход зачыняецца. Мне патрэбна нешта, падаецца, прынесці з гэтага сусвета свайго. Дакладна, бо іншага варыянта не бачу. Нешта з гэтага падыдзе, не? Калі ласачка. О, паглядзіце, тут уваход ёсць з іншага боку ўвогуле. Тыпу, вось тут ёсць тэлепорт. Давайте з яго боку зайдзем. Забираем. Кнопку таким чином мы тут зламали. Это можем на кнопку поставить зараз. Ось так. Тады гэты праход адчыняецца. Але пытанне зараз. З-за таго, што мы можам так-то ўвогуле найлепшы голас у твоей галаве па імені Цвок, вітае цябе. Прывітанне, што за ЧПДЛ са скрынямі. Гэта Плакі Сквайр, адважны сквайр, альбо адважны паш, каму як больш падабаецца. Ай, забіваемся. Гульня, у якой можна, мы гуляем за персонажа кнігі, які можа пакідаць сваю кнігу. Такая вось штука. Так, ай. Забраліся. Адчынілі той праход. А навошта я гэта раблю? Я вось зараз такі думаю. Давайте з кнігі выскачам. Што у нас ёсць? Выхад вось тут. Тут ёсць нейкая кнопка. Ага, вось сюды мне патрэбна прынесці... Усё зразумеў. Нам трэба забраць свой яшчык. Оп. Забралі яго. Прынеслі сюды. Цікава. А што мне дае? Нічога, я могу просто далей пройсці. Это мы да сталіцы дайшлі нарэшце? Не, гэта яшчэ рана. Мы дзесьці глыбока ў балотах. Нават паставы з кнігі выходзяць з зоны камфорту. Так. Але гэта не па яго жаданню адбылося. Гэта яго злобны чараўнік у кнізе, які даведаўся, што ён з'яўляецца персанажам кнігі, зразумеў, што я ж не магу перамагчы галоўнага героя.
Ну, калі гэта ў гісторыі напісана. Таму я возьму і выкіну яго з кнігі нахрен. І мы знайшлі шлях, як вярнуцца ў кнігу і перагортваць старонкі яшчэ. Ну, я зараз яшчэ і міні-гульні тут ёсць са спасылкамі на іншыя гульні. Валет зараз паспрабуе пазбавіцца ад жукоў сваёй магіяй. Яна збіралася стварыць зброю, але атрымалася, што атрымалася. Добра, ідзем. Так, нейкую зброю знайсці ў рэальным сусвеце, так? Добра, пайшлі шукаць. Зараз нам дадуць, хутчэй за ўсё, магчымасць падарожнічаць тут нармальна па ёй. Не, ну мы і дагэтуль падарожнічалі, пакуль шукалі шлях назад. Але ў гэты раз, мне выдаецца, яшчэ больш. О! МТГ. Трэба забраць, хутчэй за ўсё, з карткі МТГ лук. Далябойная зброя, так. Разбурым тут само ўсё, нахрен. Не? Добра. О, вось пад'ём. О, слухайте, міні-барада і тут з'явілася. Ну, вось он літаральна мне гаворыць, што трэба ісці да карткі МТГ і забраць у яе лук. О, кніжны чэрв. Блін, гэтых самых гоблінаў, гэты чараўнік гоблінаў павысоўваў ў рэальны сусвет. Уверх. Не, у кнізе там нармальна разбураць усё. Гэта я тут нешта пашкоджваю. Усё па плане. Мне дазволена. Мне можна нічога. Вы нічога не дакажаце. Так, бярем гэта. Так. Яно адчынілася само, я думаю, мне патрэбна яшчэ нейкі дадатковы дзень зрабіць. Добра, скочым у гэты малюнак. Ты што такое? Платформа, каб скакаць. Это ж недастаткова. І што мне з гэтым рабіць?
Гэта ж фігня нейкая, не платформа. А вось зараз ты чаму скокнуў вышэй? Окей, дзіўна. Дзіўна, вельмі дзіўна. Чамусь да гэтага не працавала скок. Ну, бо тыпу ён не павялічваўся. Ого, не халера нам патрэбна. Мы зараз праз усе гэтыя малюнкі прападарожнічаем. О, нам пашанцавала з кнігай, дакладна. Гэта 100%. Адсюль магу войсці. Поехали. Подрыхтовались, правильно? Зараз полетим. Уи! Так, можем увайсці ў 3 месцах. Злева, дзе ўсё яшчэ зачынена, таму што ворагі ў мясцовасці ёсць. Справа, дзе ёсць павучкі. Давайте з імі разбярэмся. Зараз павінна злева адчыніцца, правильно? Адчынілася. І ў цэнтры нам патрэбны ключ, таму мы праз браму не пройдзем. О, тут есть бачок. У этого замка есть еще малюнок. Вот этот ключик мы до брамы и принесем. Ну, кайфуй. Блин, падабаецца. Візуальна вельмі прыемная гульня. Гэта вельмі багатае дзіця, я думаю, у яго ёсць магчымасць. У яго нахрен замак знаходзіцца ў хаце. У яго пакою. Так, гэта платформа. Я магу выйсці з гэтага боку і з таго. Давайте вось з правага выйдзем, просто таму што... Мне падаецца, гэта менш відавочна. Так. Ну. 34 годика. Ну, самый час. Калі вырасце, ён стане гэтым самым ілюстратарам, як і абяцалі нам, правильно? Ну. Я трошки не разумею, у чым, як бы... Я просто кожны раз не чакаю, калі я падскачу высока, таму што гэта неяк бессістэмна адбываецца. Ну, ось. Ну, калі ласка, залезь. Ага, это бескарысная рэч я зрабіў. Давайте покладем вось тут. Па тыпу я скачу, але не кожны скок атрымліваецца высокім. І невядома, што я павінен у гэты момант рабіць. Я можа ўніз увогуле гэтая штука патрэбна. Ага, ён туды не даляціць. Добра, зразумеў. Занесем назад.
Ды... Я адзінага, што ў гэтай гульні не разумею, як з гэтымі платформамі жыць. Да што ж ты хочаш рабіць? Так. Ось. Зараз просто пашанцавала, таму што я палічыў, што можа зараз яно палічыць, што я падскочыў. Окей, што гэта зараз будзе? Наконт МТГ у мяне ёсць знаёмы, ну ён не з Беларусі, ось, але ён свайму сыну, напрыклад, карткі пакемонаў і МТГ пакупляе. Таму што яму, ну, цікава са сваім сынам пагуляцца ў гэта. Што ў гэты момант ты павінна рабіць, шукаць працу з сыном. Ай, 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 камянюкі, камянюкі, камянюкі. Осторожно. Ау. Вось картка ёсць. Добра, што ў хлопчыку яшчэ мала гадкова, а то тут яшчэ бы цікавыя розныя кніжкі знайшлі бы, журналы. Ну, давайте зайдем до этой эльфики. И зараз она просто простреливает нас. А, ну добре, реально зараз нас прострелить. Змагаться, размаўляць, абараняться. Размаўляць. Не час для размовы, час для бойки. Угу. Обороняться. Угу. Мы атрымалі пашкоджанне. Паразмаўляць. Спрабуем паразмаўляць. І розныя фразы кожны раз. Ну, мне выглядае так, што варыянтаў няма, толькі атакаваць. Моя атака не трапіла. Мы атрымалі пашкоджанне. Трошки трапілі. Нешта... Так сабе у нас атрымліваецца. Мы не пераможам яе, мы толькі прайграем. Вельмі цікавыя кнігі справаздача по падаткам, кіпы рэцэптам на лекі. Не-не, так я ж говорю про падлетка. Добра, што он не падлетак. Гісторыя была бы трошки ўжо зусім іншая. Давайте спрабуем яе ўсё ж таки упэўніць. Такое сабе. Цікава, я магу выйсці зараз з гэтага... Не магу. Размаўляць я таксама не ждаю. Трэба было з вострымі вушамі такого троля пасылаць. Ну ось. Опа. Кніжны пейдж прыйшла. Ого, яна лячыць можа. А зараз у нас партыйная карткавая гульня пачынаецца. О, зусім іншае пашкоджанне. І нас яна амаль не прабівае. Калі б ён быў падлеткам, тут былі б кнігі па Майнкрафту і Фортнайту, калі б увогуле былі. Хіба зараз усе кнігі не электронныя, ну вось.
Чекайте, мне тут Котунов прийшов. Мо зараз треба порозмовляти. Магчыма, трэба, але мой кот цярэцца зараз аб мой геймпад, так што я не вельмі могу ім скарыстацца. Зараз, мне патрэбны момант. Ён даследуе, што я тут раблю. Ага, абарону я падвесілася. Добра. Яна знішчыць гэты лук да таго, як яна перадасць яго нам. Эльфы ніколі не даюць свае зброю, каб яе выкарыстоўвалі дзеля зла. Яна верыць у тое, што нашым босам з'яўляецца Хамграмп, і гэта злобны чараўнік. І вось зараз Пейдж здзіўлена, што яна ведае гэта імя. Зараз паспрабуем паразмаўляць. Так, я не спадабалася моя фраза. Так. Так. Хамграмп мой вораг. Твой вораг? Што ты маеш на увазе? Я зараз падарожнічаю, каб перамагчы яго. Ты маеш на увазе, што ты не яго слуга? Накладна не. Джо чэмпіён з яго зямлі, які шукае шлях, каб перамагчы Хамгрампа і спыніць яго. А давай меч свой. Яна перадасць нам зараз свой меч. Таму што Хамграмп таксама яе вораг. Мне цікава, адкуль яна ведае Хамгрампа. Ну, па тыпу, як яе картка даведалася аб гэтым. Хамграмп яшчэ і за межы свайго, па тыпу, сусвета ў іншыя кнігі скоча. Добра. Выходзім з гэтай карткі. Наш лук пахне бэзом. І гэта топчык. Цмок, тады б ты бы не быў цмокам, ты быў бы турбоэльфійкай. Пейдж зараз дапаможа нам хутка спусціцца, каб мы ўвесь шлях не беглі назад. У нататачку і з нататкі. А можна было з натацыі адразу проста ўверх адправіцца? Яна таму, што вось тут знаходзіцца. Мы сюды забрацца не маглі. Было бы значна прасцей. Так, мы вярнуліся, трэба даць лук. А можам скарыстацца ім? Цмок, як табе больш падабаецца? Я ж, ну, па тыпу... Хто я такі, каб асуджаць, правильно? А я магу лукам скарыстацца, альбо мы яго проста прынеслі абстрактна?
Блин. А можно назад? Мне кажется, уже запоздно. Bugs. Jot readied the elven bow. It was time to put its powers to the test. Так, стрельба пошла. Что, не помер? Шмрал? Ау. Яшчэ 29, как вы разумели. Гульня з багамі. Ну. Ніводную гульню зараз не могуць зрабіць без багаў. Jot drew his bow back as far as he could and shot that creature right in the eye. Ау. Ау. Пролетел. Пошла. Мне падаецца, альбо гэта спасылка на Рэмба. Я вось зараз зразумеў. Вы паглядзіце, як ён намаляваны гэты Плакі Сквайр сам. Ау, пропусціў. Ай, не поспел. Ау. The plucky squire had squashed the bugs. Яшчэ больш наперадзе гэтых жукоў. Іх лідар гэта вялікі жудасны жук з зірцячымі вачамі. Добра. Слімачкі. Пайшлі. Ты хто такая? Добра, гэта іх горад. Які поўны жукоў, я так і зразумеў. Яшчэ слімачкі, вы паглядзіце на іх. Каб вы разумелі, Плакі Сквайр, ну, адважны паж, альбо адважны сквайр, ён піша, акрамя таго, што ён персанаж кнігі, ён піша кнігі ўнутры кнігі аб сваіх паходжаннях. І, ну, карацей, далей самі прыдумваеце, што з гэтым рабіць. Іншыя персанажы ў сусвеце гэтым унутры кнігі таксама чытаюць яго кнігі аб ім. Inception, так, вось кніжкавы. Добра, мы павінны ім дапамагчы здабыць ім кнігі і пазбавіцца ад жукоў у іх каралеўстве.
Так, у краме пашкоджанне ад мяча давайте подвысім. І арт заберем. Я нешта так цмок, я нешта чуў такое было. Але нешта вось ён пачаў Нолан займацца гульнямі і ўсё. Ну так, дэтэктыў на запісе будзе. Цмок піша, што бадай Нолан пачаў гульнямі займацца. Амаль не сказаў кнігамі. Пачаў гульнямі займацца. Я нешта такую навіну чуў, але гэта ж ужо даволі даўно было. І далей цішыня. Так. Вялікая выцесаная лесвіца. Але што тады на замену? Трэба шукаць слова. Не, калі шчыра, можа не Нолан. Нехта па тыпу з рэжысёраў даволі знакамітых пра гульні пачаў гаварыць, што буду займацца гэтым. Гэта было дзесьці, можа, 1,5 гады таму, можа, 2, я чуў гэта. Можа, больш нават, не памятаю. Просто меня зацікавіло то, што потым цішыня, нічога такога. Так, блок. Давайте-ка... Выцесаны блок. Наадварот, Кадзіма сказаў, што ім будзе кіно займацца. Я зараз... Ты мяне зламала, бо мне падаецца, я... Так, магчыма, я гэта памятаў. Так, это блок, замена блока нічога нам не дае. Так, ад гэтых пазбавіліся. Слімачкі выратаваны. Але кроме блока тут нічога не бачу. Ну мы ж можам вылезці з кнігі, я нешта забыўся на гэта нават. Так, я магу кудысьці зайсці. Там замена слова ідзе па тыпу які вялікі цудоўныя якая цудоўная лесвіца, так, выцесаная. Але можна замяніць на блок, і блок мне не вельмі дае. Ці буде музыка змяняцца? Не, такога плана не было. Замест блока... дакладна. Зразумеў цябе. Так, лагічна. Так, я зразумеў. Не адразу зразумеў, а зараз зразумеў. Вось гэта. Мне патрэбна... Так, мне патрэбны блок зараз, таму што я не магу перасоўваць лесвіцу. Наконт анімэ працэс ідзе. Па тыпу, мы займаемся агучкай зараз і... калі шчыра, яшчэ шмат працы застаецца. Вось. Першыя эпізоды ёсць, але хацелася б, каб было больш за палову, каб можна было... Таму што з-за таго, што працэс не хуткі, сэнса выкладаць усё ў доступ, няма, таму што да наступных серый прыйдзецца чакаць яшчэ даволі шмат. Бо займаемся ў вольны час і, па тыпу... Даволі шмат людзей у гэтым удзельнічае адначасова, і працэс не такі, каб адладжаны, скажем так. Так, прыгажунчыкі. А я што магу? Блок гэты мне ўжо нічым не дапаможа, так? Правильно? Я ж не магу яго падставіць кудысьці, каб ён дапамог мне. Кнігу бы тую здабыць. Можа быць.
Я ж магу пераўтвараць, давайте палістаем, пагартаем старонкі. Можа быць, я знайду яшчэ што-небудзь, карыснае слово якое-небудзь. Ну, ноч, дзень, вось гэта ўсё. Толькі калі ў самым пачатку главы, вось тут. Не, там не той, каб карыснае слово. Поўныя, зачыненыя, вось гэта такое. Дзень-ноч, якая таксама вельмі абстрактная рэч, якую мы не зможам выкарыстаць на нашай старонцы. Можа, тады зараз проста з іншага боку тут. Не, тэлепорта няма. Пум-пум. У ідэале нам трэба пазбавіцца ад гэтага жука. 50 слоў на ўсю кнігу, халера, гэта бадай еўрапейскі комікс. Но гэта дзіцячая кніга, так што усё на месцы. А, мы жа блок можам забраць. Я ж нешта не прыдумаў. Глядзіце. Бярем блок. Кладзем тут. Бярем гэты блок. А я магу яго выпнуць у свой сусвет? Не магу? Не магу. Добра, тады мой план не працуе. А, я могу так палесіцца яго. Я думаў, мне не здольны такое зрабіць. А, не. Я зараз фігнёй займаюся. Я просто павінен быў блок узяць. І пераўтварыць вось гэтую лесвіцу на блок. І ўсё. І конец. Я просто перахожу у портал, трапляю ў гэтую частку і іду біць таго жука. Я нешта занадта складана сабе прыдумаў план. Пытанне, што рабіць з кнігай. Я ж магу перагортваць старонкі, так? Яны ж пыталі кнігу гэту. Ну, ўсё ў парадку. Звычайна іх чытаць. Я думаў, што мне нешта патрэбна, але не, я магу проста даць ім эту кнігу. І яны яе самі прачытаюць. І вось далі мне ключ, каб прайсці далей. Цудоўна. О, даўно не бачылі. Гэта злосны чарадзей. Якая прыгажосць, а? Яны былі даволі агрэсіўнымі. Так. Гусеніцы, так. Мне толькі патрэбна прыдумаць, як мне... Яны агрэсіўны добра. А слова я замяніць не магу? Не? Добра, я, значыць, павінен іх перамагчы. Вельмі небяспечна, асцярожна. Так такую у садочку сустрэнеш, выбухне нахрен усё. Ну? Ну куды ты бяжыш ад мяне?
Мы зараз у бомбермена з ім виходить будемо. Ау. Есть. Небяспечныя якія, а? Я спачатку падумаў, што я павінен нешта са словамі зрабіць, каб іх пераадолець. Асабісты выступ зараз будзе. Зараз панеслася нейкі Шекспір. Літаральна мне падалося спачатку, але там імя Гномік. Выступ слімакоў, цудоўна. У нас жа трошкі яшчэ гэтых самых лямпачак з'явілася. Можам скарыстацца. Ні на што іх не хапае. Ну, добра. Гэта мы амаль павінны былі дабрацца да новай, да сталіцы да самой. Босс поблизу. Упс, у нас сяброў скралі. Слімак нас папярэджваў, патрэбна было хадзіць трошкі цішэй. Бо з гелікоптарам, Наверное, нам базука потрібна. Яшчэ каментар у Слімака быў такі, што па тыпу заўсёды праблема ў нагах. Разумееце? Я ж папярэджвала. У вас просто ноги. Вы можете мне что зрабіць, а? Так, вниз. Я не верю, могу пойти. Добро. Jock could hear the big buck through the entranceway. He readied his bow. It was time to finish this, once and for all. Ага. Ну? Ja nas tak zabija. Я не поспеваю так улево у боку водить.
Отчепитесь. Есть. The bout was bested. The plucky squire triumphant. Легко. Вось наша эльфійка з'явілася і забирае яго. Оп. Магічна вярнуўся ў свае лясы. Мне падабаецца ў гульне, што ну, па тыпу пераключаюцца рэжымы, заўсёды ёсць што парабіць, і яна ну, такая гісторыя просценькая, але прыемненькая. І міні-гульні. Мне падабаецца, што па тыпу наш геймплей перамяжаецца яшчэ не толькі проста стылямі, яшчэ і рознымі ну, зусім непадобнымі рэчамі. То вельмі разнастайнае, так. Оп. І рыбкі яшчэ з'явіліся. Finally, our heroes were out of the swamps. The sun on their faces felt most pleasant as they continued on their way. After some time, they arrived. At Artia. Chapter 5. Artia. Амаль 3 гадзіны гуляем. Вось я на гэтым жадаў скончыць главу і на гэтым скончваць. Так, зараз нам яшчэ трошкі накідваюць сюжэту. Да нас падключыўся наш діджэй-чараўнік. Добра. Зараз размовы з іншымі персонажамі пайдуць. Давайте на гэтым... Я магу на паузу? Магу на паузу паставіць. Я на гэтым буду скончваць, бо, ну так, мы ўжо шмат гуляем. Гульня крутая, мне падабаецца. Яна вельмі разнастайная. І гэта цудоўны, па-моему, спосаб пабавіць час з... Ну, па тыпу... Я не здзіўлю... Праблема моя з галасаваннем па тыпу на Game Awards у гэтым годзе у тым, што літаральна там ўсё Nintendo. І вось гэта, ну, даўно такога не бачыў, так што мне падаецца, як сямейная гульня, ачмурэнна, можна весела пабавіць час з кім-небудзь там. Ну, мне падаецца, ну, з дзіцём, але пытанне яшчэ якога ўзросту. Ну, такім раннім падлеткам яшчэ можа падысці. Вось, даволі фэцкі можна пабавіць час. Я на гэтым буду перадаваць вас каму-небудзь яшчэ. Зараз паглядзім, хто у нас чым займаецца. Глядзім. Так. У нас зараз Лепус гуляе Kingdom Come Deliverance, Ватафака БЛР у Факторію, а Міхась Гареза у Resident Evil 4. Я даволі даўно да Лепуса не дасылаў, таму давайте сёння да яго пойдзем.
Вам я жадаю добрага дзіця ўзросту 34, ідэальны ўзрост, мне падаецца, для такой гульні. Я перадам вас сёння Лепусу, жадаю вам добрага вечара, а мы з вами пабачымся заўтра, бо хутчэй ізноў жа будзем гуляць у нешта з PlayStation, бо камп'ютар дакладна да гэтага моманту яшчэ не прыедзе. Ён калі прыедзе, то у лепшым выпадку вось заўтра ён і прыедзе ўвечары, альбо гэта будзе ў чацвер альбо пятніца. Там паглядзім. Спадзяюся, што да пятніцы будзе, але гэта не факт. Так. Перадаю вас Лепусу. І да пабачэння.